Сачу твае знакі, свабода, паўсюль. Сачу знакі таго, што павінна здзейсніцца ў гэтым стагоддзі. Сэнс жыцця у тым, што чалавек павінен зразумець сваю місію ў гэтым свеце, сваю ролю, зліцца з гэтай роллю, калі можна так сказаць, і выканаць яе, здзейсніць сваё пасланство, сваю місію. Мы жывем у несвабодным грамадстве. А ў несвабодным грамадстве заўсёды існуе праблема мастака, у шырокім сэнсе гэтага слова, і ўлады. Улада заўсёды літаратара імкнецца сабе падпарадкаваць. Натуральна, што ў мяне таксама стасункі з уладай не самым простым чынам складаюцца. Пісьменнік павінен жыць блізка каля мяжы, каб у выпадку чаго паспеў б уцячы ад улады. Калі разважаю над гэтым афарызмам Вальтэра, я думаю, што мяжа праходзіць як бы па маім кабінеце нават. І я магу сапраўды эміграваць у іншае стагоддзе. Цяпер той час, калі наш чытач хоча дакументальнага эсэ, хоча пераканацца, што ўсё тое, пра што ён прачытае ў творах Караткевіча, там, Іпатавай, Тарасава, Дайнекі ці Арлова, што ўсё гэта яны не прыдумалі, што ўсё гэта было, што ў іх сапраўды такі гістарычны паспарт. Вучыла бабуля: не спі, калі сонца сідае, бо засне з ім разам, а ўранні ужо не прачнешся. Не глядзі ў люстэрка апоўначы, бо расстанеш у ім, як солі драбінка ў студні. Не любіся з дзеўкамі ў жыцці, ў красках не любіся, бо колькі каласоў зломіш, столькі людзей ад голаду сканае, а колькі красак звяне, столькі дзетак на свет не народзіцца. Вось гэта хата маёй бабы Аўгенні. Яна казала мне: над намі жыве гарышча, чуеш, там ёсць сваё жыццё, а над гарышчам жыве неба. Моя бабуля была маёй першай настаўніцай беларускай мовы, бо я рос у наскрозь зрусіфікаваным Полацку. Я праз шмат гадоў з велізарным здзіўленнем тыя назвы, якія чуў малым ад бабулі, вычытваў у слоўніках, у зёльніках. Бабуля пекла хлеб, мне маленькі боханчык такі звычайна рабілі, падскробыш ён называўся. Самы смачны такі. Дзякуючы бабулі я атрымаў у раннім дзяцінстве першую прышчепку вольнадумства і недаверу да таго, што гучала з радыёрэпрадуктару, які быў вось тут на слупе недалёка ад яе хаты. З рэпрадуктару казалі, што нам трэба дагнаць і перагнаць Амерыку. І бабуля заўсёды каментавала гэтыя заклікі ў часы Хрушчова. Дагонім, дагонім, босам бегчы лягчэй. Ад яе я чуў, што за панам было жыць лепей, чым у калгасе. Без яе не было б цяпер пісьменніка Владзіміра Арлова. З гэтым возерам я адчуваю вельмі моцную містычную сувязь з дзяцінства яшчэ. І я не ўяўляю сабе, каб я не прыехаў хаця б на некалькі дзён улетку сюды. Мне нават назва яго хвалюе — Люхава. Такая загадкавая, таемная. Яго за савецкімі часамі спрабавалі назваць возерам маладзёжным. Бальшавікі ж увогуле ўсё пераназвалі, толькі рэкі не здолелі, відаць, таму што вада змывала. Дзеда Максіма на новый 1933 год забралі людзі ў форме. Дзеда пасадзілі на сані, і моя мама, малая, босенькая, бегла па снезе за гэтымі санкамі на Аселіцу.
Дзед ведаў, што яго забяруць, што забяруць яго брата, што забяруць усю нашу радзіну па мужчынскай лініі, па мячы, як казалі раней, таму што папярэдзіў адзін чалавек са Шклоўскага ГПУ, але дзед сабраў сход і сказаў, што калі мы пойдзем хавацца ў лес, значыць, мы прызнаем, што мы вінаватыя. І большасць паслухалася сваякоў яго, і толькі двое пайшлі, схаваліся ў лесе, хаваліся некалькі месяцаў. План выканалі, яны вярнуліся, і ніхто іх не чапаў. Денисов Максим Денисович по данному делу реабилитирован. Тёте Воле, якая жила тады в этой хаце, выплатили компенсацию. А у тагачасных белорусских рублях этой компенсации хапила на 3 пляшки горелки, якія моя тётя, тады уже старенькая, поставила касцам, якія скосили ёй конюшину. З нашей родни забрали 12 человек, никто из них не вернулся. Добрый день. О, трошку помню. Правда? Саме вот такі чоловік. Да. А колькі тут живих хат у вёсцы засталося? 7. А на тым баку? Тепер на тим боку. 13 хат. Было 150, засталося 13. Пожатое жито давно, и поплу мой скошенный. Солнце седая, глыбее у дубовой осаде, бабулина люстра. У мяне часам пытаюцца, а чым для мяне пахне гісторыя? Ці не крывёю? Бо яна была такая у нас крывавая, жорсткая, одна другую. Але для мяне все-таки не крывёю пахне гісторыя. Для мяне гісторыя пахне старымі кнігамі. Может быть, тому, что я человек у значной ступени книжный, я такое адчуваю хваляванне, калі працую в архіве з документамі. Бывае, возьмеш у руки тэчку, развяжаш яе і бачыш, што да цябе яе хтосьці развязваў і гартаў гэтыя дакументы 150, а то і 200 гадоў таму. Гістарычны працэс, няспынны дыалог чалавецтва альбо нацыяў з Богам, альбо з вышэйшай сілай, з логасам. Нацыі зноў і зноў пасылаецца выклік, на які яна павінна даць той ці іншы адказ. І калі гэты выклік логаса, Бога, застаецца без адказу, то можа надысці той момант, пасля якога нацыя сыдзе з гістарычнай сцэны. Ввогуле на планеце, як вядома, больш за 3000 нацыяў, народнасцяў, а дзяржавы здолелі стварыць толькі каля 200 нацый. Вот мы сярод іх. Нашы землі сталі часткаю хрысціянскага свету значна раней за некаторыя іншыя еўрапейскія краіны. Нашы гарады жылі паводле магдэбургскага права, як гарады Францыі, там, ці Італіі, ці Нямецчыны. Нашы студэнты вучыліся ў заходніх універсітэтах. У нас была эпоха рэнесансу і цесна звязаная з ёй эпоха рэфармацыі. Тыя эпохі, якія прадвызначылі на стагоддзі рух еўрапейскай цывілізацыі і якіх ні рэнесансу, ні рэфармацыі, на жаль, не было у нашых усходніх суседзяў, у Масковіі. Скажыце, вот, хто-небудзь чуў, каб які-небудзь расійскі палітык вядомы, хто-небудзь сказаў выразнае пра Беларусь як незалежную краіну, хто-небудзь сказаў, як цяпер цынічна кожны дзень брутальна парушаюцца нацыянальныя правы беларусы. Ніхто. Існаванне незалежнай Беларусі для Расіі, для яе палітычных элітаў дагэтуль застаецца нейкім гістарычным казусам, які трэба выправіць, каб забяспечыць сапраўды будучыню нашых дзяцей, нашых унукаў, мы павінны быць у аб'яднанай Еўропе, маючы такога суседа, як Расію. Тая дзяржава, у якой мы цяпер жывем, зусім не такая, пра якую мы марылі ў пачатку 90-х. Конечно, шлях чалавека, які усвядоміў сябе беларусам на нашай зямлі, не бывае простым. Мне было 33 гады, калі выйшла моя першая кніжка «Добрый дзень, моя шыпшына». На яе шляху да чытача былі перашкоды. Аўтар быў недабранадзейны,
Асабліва пасля майго выступу на пахаванні Ларысы Геніюш мяне пачалі з розных спісаў выкрэсліваць. Я быў у Менску, працаваў в архівах, прыязджаю, і жонка Валентина расказвае, што прыходзілі з міліцыі людзі, планіліся проста ў кватэру, яна не адчыніла. Урэшце нам прыслалі выклік такі, мы пайшлі ў міліцыю. І там з велізарным здзіўленнем даведаліся, што, аказваецца, ў нашай кватэры робяцца падпольныя аборты. І мы ў час этого допыту папрасілі з жонкай, нейкія доказы. Следчий достав такую течку и, взяв одну паперу, и прочитал нам. Ведут нелюдимый образ жизни, разговаривают на белорусском языке. Это вот записано со слов ваших суседей. Я кажу, конечно, коли размовляют на белорусской мове, значит, наступный шлях – это подпольные аборты. Вот. А для мяне это такі быў адказны час. Мяне прынялі в Союз. Неўзабаве далі мне нават прэмію ленінскага камсамолу за першую кніжку. А потым, 10 гадоў таму, я быў звольнены з выдавецтва «Мастацкая літаратура» з унікальнай фармулёўкай у загадзе «Уволить за выпуск исторической и другой сомнительной литературы». Старажытныя казалі «Хабен Цоа фатали Белли», і кнігі маюць свой лёс. В одну з цэнтральных кнігарняў Менска аднойчы бадзёрай хадою зайшлі два чалавекі, дасталі пасведчанні супрацоўніку адміністрацыі прэзідэнта, ідэалагічнага управлення, і, зазірнуўшы ў паперку, запыталіся: «А у вас есть кніга Орлова «Краіна Беларусь»?» Дырэктарка схапілася за сэрца, як мне рассказывала, бо зусім недавно арыштоўвалі кнігу Орлова «Адкуль наш род», і тут зноў гэты Орлов, ягоныя кнігі. Яны кажуць, нам трэба 50 экземпляраў по безналу. Праз некалькі дзён Лукашенко сустракаўся з пераможцамі міжнародных і рэспубліканскіх школьных і студэнцкіх алімпіядаў і вручаў ім падарункі. Значит, падарункавы набор складаўся з медаля, дыплому, кніжкі «Краіна Беларусь» Владимира Орлова и книжки «Речи и доклады президента Республики Беларусь А.Г. Лукашенко». До мяне, можно сказать, пришла слава. Сантехник Миша наш аднойчы штосьці парамантаваўшы, як звычайна, так, каб праз некалькі дзён зноў прыйсці. На маё пытанне, колькі яму заплаціць, раптам кажа: «Што грошы? Грошы я прап'ю. Вы мне кніжачку сваю падпішыце. Я вот у газеце прачытаў, што вы пісьменнік». Да апавядання «Пяць мужчын у леснічоўцы», прысвечана падзеям паўстання 1863 года, я узяў эпіграфам вядомый лацінскі афарызм «Глория Виктис» – «Слава пераможаным». Гісторыя сведчыць, што якраз тыя, каго перамагалі, тыя, хто гінуў, і былі носьбітамі, абаронцамі справядлівасці і праўды. Бо добро, напэўна, слабей, чым зло. Безумоўна, мы і сёння бачым супрацьстаянне сіл светлых і цёмных. Я не скажу, што сілы добра на сёння перамагаюць. Не. Глория Виктис. Слава пераможаным. Продкі былі мудрыя, яны разумелі тое, што цяпер паспяхова даказвае навука, тое, што энергія папярэдніх пакаленняў не знікае, што яна застаецца побач з намі, але адчуць яе такую жыццядайную сілу можа не кожны, а той, хто захаваў якраз канал сувязі са сваімі продкамі, той, хто захаваў гістарычную памяць. Калі
калі казаць не пра нашу беларускую гісторыю, а пра мой уласны лёс. Полацк для мяне гэта альфа і омега. Тут у Полацку я прыйшоў на свет, тут было першае каханне, тут былі напісаныя першыя радкі па-беларуску. Тут я трымаў у руках сваю першую кнігу. Калі пра апошні дзень запытаюць у мяне, я адкажу, што хачу прыехаць у Полацк, на радзіму маёй душы, маёй веры і майго стаіцызму. Сачу твае знакі, свабода. Паўсюль сачу знакі таго, што павінна здзейсніцца ў гэтым стагоддзі. Паўсюль, дзень пры дні, сачу твае знакі, свабода.